В Беларуси есть проблемы, но 100 лет назад нас вообще не было. Нацыянальная ідэя можа гучаць так. Мы павінны паважаць сябе. Адраджэнне мовы, культуры, нацыянальная адукацыя і гэтак далей. Мы идем гэтым шляхом. И час працуе на нас. А завтра будут следующие проблемы, они будут гораздо интереснее, чем эти. Ідея X на Еврорадио. Вітаю ўсіх слухачоў Еврорадыё, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Вядучыя, як звычайна, Зміцер Лукашук і Максім Гаруноў. І ў нашай праграме з дапамогай нашых выбітных гасцей мы працягваем спрабаваць, сфармуляваць, артыкуляваць, намацаць беларускую нацыянальную ідэю. Наш сённяшні госць, дэпутат Палаты прадстаўнікоў, старшыня міжнароднай камісіі, дыпламат, былы пасол Беларусі ў Аўстрыі, Харватыі, Еўрасаюзе, пры ААН і гэтак далей, там можна працягваць спіс. Валерый Варанецкі. Добрый дзень, спадар Валерый. Добрый дзень. Спадар Валерый, я да вас як да чалавека дзяржаўнага, відаць, найперш звярнуся. Вот, а як вы лічыце, ўсё ж такі нацыянальная ідэя, яна нам патрэбна? Вось Александр Рыгорович неяк сказаў у сваёй прамове, што, можа быць, не саспелі мы яшчэ, не дараслі да нацыянальнай ідэі. Можа, і не дараслі, але ці патрэбна яна нам? Абавязкова нацыянальная ідэя патрэбна кожнай нацыі, якая хоча займаць свой пачесны пасад міжнародам, як казаў наш класік Янка Купала. Ведаеце, трэба заходзіць з таго, што суверэннасць нацыі немагчыма забяспечыць без абароны і адстойвання нацыянальных каштоўнасцей. А што такое для нас нацыянальныя каштоўнасці? Это ўсё тое, што падкрэслівае нашу нацыянальную адметнасць, што характарызуе нас як народ, як нацыю. Это характэрна для любога народа, нацыі, але я на ўсё буду глядзець і разважаць праз прызму, конечно, беларускага народа, так, і беларускай нацыі. Што для нас сёння вельмі важна? Ну, перш за ўсё, это нацыянальная гісторыя. Гэта наша нацыянальная культура, як матэрыяльная, так і духоўная. І ў першую чаргу, конечно, беларуская мова, нацыянальная мова. Гэта нашы нацыянальныя традыцыі, звычаі. І гэта ўсё кожны з нас, кожны беларус, чалавек, які жыве тут, ну, павінен як бы адчуваць, не толькі ведаць, але адчуваць сэрцам. Вы ведаеце, калі, напрыклад, мы гаворым пра нацыянальную гісторыю, то мы павінны заходзіць з таго, што мы нашчадкі нашых продкаў, вялікіх продкаў, калі сягнуць у глыбіну мінулага, у глыбіну вякоў, стагоддзяў. А вот давайте я пераб'ю. Вот у гісторыю наколькі глыбака, бо вот я часам, слухаючы наших беларускіх чыноўнікаў найперш, у мяне складываецца ўражанне, што ў іх у галаве наша нацыянальная гісторыя, ну, где-то у лепшым выпадку з 1917 года пачынаецца, а то можа і з 41-го. А далей яны ведаюць толькі з кары, ну і ўсё, і больш нічога. Вот все ж таки, вот вы адкуль пашлі бы? Ну, я пайшоў менавіта з часоў летапіснай гісторыі, нашай летапіснай гісторыі. Той гісторыі, якая адлюстравана у хроніках, летапісах, якую мы можам ведаць, вывучаць. І ў гэтым сэнсе, але можам ісці глыбей, так? Таму што, ну, ёсць такая навука, як, напрыклад, археалогія, генетика, антропологія, і мы можам вывучаць гісторыю свайго народа нашмат глыбей, чым тое, што мы можам знайсці ў летапісах. Але тым не менш, я хочу падкрэсліць, што
калі мы вот паглядзім як бы на сябе ў мінулым, вось я бачу замчышчы, крепасці, байніцы. Ведаеце, наш народ панаваў на сваёй зямлі. Ён абараняў яе. Ён абараняў яе і на поўначы, і на захадзе, і на ўсходзе, і на поўдні. Таму што, паглядзіце, у нас нават і цэрквы будаваліся як крэпасці, так? Таму што наш народ разумеў, што ў любы момант можа з'явіцца вораг. І ён бараніў сябе ад чужынцаў. Паглядзіце, нашы замчышчы крэпасці, мы сёння найбольш вядомыя, так? Мы і сёння можам прыехаць туды і адчуць тое, што, можа, некалі адчувалі нашы продкі, калі мы прыедзем у Крэва, напрыклад, так? Ці у Лідскі замак, ці зноў жа у нас стаялі вельмі моцныя замкі і замчышчы і ў Мсціслаўлі, і Орша, і Смаленск, дарэчы. Можна глядзець, так? Можна успомніць Белавежскую вежу, так? Але як гісторыкі кажуць, это ўсё ж такі была вежа нашых паўднёвых суседзяў, якія яны пабудавалі як для абароны сваіх земляў ад нападу нашых продкаў літвінаў, так? Таму, ведаеце, это вельмі такая важная рэч, што народ быў гаспадаром на гэтай зямлі, нашы продкі былі гаспадаром. Яны панавалі на гэтай зямлі, яны абаранялі яе. Яны усхвалялі законы, можна успомніць статуты Вялікага княства Літоўскага, так, это, як я уже адзначаў некалі, это, па сутнасці, першая канстытуцыя ў Европе, да і ў свеце. А мы вот адзначаем, напрыклад, 500-годдзе друкавання беларускай Бібліі з Карыны, так? І таксама трэба улічваць, што нашы продкі надрукавалі раней, чым усе нашы суседзі, раней, чым французы і англічане. І тады ўстае пытанне, так, а якіх жа мы маглі дасягнуць высот у нашым развіцці і эканамічным, і культурным, і цывілізацыйным, каб не тыя вызовы, з якімі мы сутыкнуліся уже ў сярэднявеччы. І я пачаў з таго, што казаў, што ёсць матэрыяльная наша культура, ёсць духоўная культура, і нам ёсць чым ганарыцца. І сёння мы можам сказаць, што так, нашы продкі дасягнулі вельмі вялікіх вынікаў, так, сваёй дзейнасці ва ўсіх напрамках. І нам ёсць чым ганарыцца, об этом казаў. Але што з намі здарылася, так? Што тады атрымалася? Чаму народ як бы забыўся пра сваю веліч, пра сваю гісторыю вялікую, так? Чаму ён як бы змарнеў, так? І як бы згубіў веру ў сябе? Што атрымалася? Атрымалася тое, што конечно, у выніку, як сёння кажуць, геапалітычных ужо вызоваў, так, частка нашай адукаванага грамадства, як сёння кажуць, эліты, так, яна была знішчожана, так, у выніку тых войн, якія шлі ў сярэднявеччы, якія мы вялі. Я хочу просто сказаць, што мы ж перамагалі, так? Мы перамагалі пад Грунвальдам, мы перамагалі пад Сінімі водамі, мы перамагалі пад Кіргольмам, пад Оршай. Але, конечно, сілы мы гублялі, так? І частка нашай эліты
было знішчана, так? Ну і духавенства таксама ў нейкім сэнсе, так? Усе тыя, хто, ну, як бы першы браў на сябе удар, так? Хто першы падымаўся за сваю айчыну, за сваю бацькаўшчыну. А тады нейкая частка, конечно, она была як бы перанакіравана, так? Зразу на Польшу, потому что мы стали часткой Речи Посполитой, так, это была конфедеративная держава, так, и мы там были ровным партнером, и это великая помылка, коли нехто думае, что у Речи Посполитой Польша была первой державой, а мы другой. Ничего такого, и весь суверенитет мы свой заховывали. И, конечно, а тады, коли мы стали часткой уже Российской империи, так само частка наша адукавана грамадства, она як бы перешла на службу Российской уже империи, так? И, то есть, можно говорить об тым, что с нами здарилася, але сам факт, что так, это здарилася, это наша история. Але вельми важно то, что мы выжили, так? Не глядячи на то, что нашу землю рабовали, рвали ее на частки, выжили, и больше того, мы обновляем свою державность. Сегодня мы можем сказать, что державу мы свою белорусскую обновили, побудовали, и те меты, які ставили перед собой и об чем марили наши продки, мы здійснили, так? Тому що незалежна Беларусь, як держава, сьогодні існує. І, ну, в гэтым сенсе я хочу сказать, что коли мы ранее ведаем, что с початку 20-го стагоддзя гучаў такі девиз, лозунг «Живе Беларусь», так? Так сегодня мы можем сказать, что она живе уже. И сегодня мы повинны ставить перед собой другие меты. Какие меты, ну, на мой погляд? Ну, ведаеце, на многие питания есть отказы у Янки Купалы, так? И ён у сваім вершы свайму народу ён казаў аб тым, што трэба, каб мы, народ наш, показаў магутнасць сваю всяму свету, так? І свой край сабе, ну, паважаць заставіў, так? Ну, можа, я крыху недакладна кажу, але сэнс такі. І вось сёння для нас вельмі важна і заставіць паважаць сабе і паказаць сваю магутнасць усяму свету. А гэта ўжо такое пытанне, якімі нам трэба быць, каб вось здзейснілася гэта. Ну, я магу пра гэта паразважаць. Я так зразумеў з вашых слоў, што такія катэгорыі, назовем это так, як мова, культура, традыцыі, гісторыя, гэта вот усё такія цагліны у падмурку нашай незалежнасці, нашай дзяржаўнасці, так, нашага суверэнітэту. І нацыянальнай ідэі. І нацыянальнай ідэі. А нацыянальная ідэя, вот на сёння, вот яна нам неабходна, вы сказалі, але яна ёсць? Ці нема? Чаму мы не здолелі сфармуляваць, калі нема? Вы ведаеце, таму, што на самой справе гэты працэс ідзе, так? Ну, і мы сёння бачым, пасля адраджэння беларускай дзяржаўнасці, я менавіта ўжываю такі тэрмін адраджэння, так? З 91-го года ідзе вельмі дынамічна, так, становлення такой сучаснай беларускай нацыі, так, як палітычнай супольнасці. І гэты працэс, ну, ён, як бы, яго нельга звярнуць, так. І, конечно, з усведамленнем сябе як нацыя, так, як адзіная сям'я, якая жыве ў адным доме, так, якая хоча, каб у гэтым доме усім жылося комфортна, утульна, так, это вельмі важна, таму што
ну, як бы ёсць сям'я основа, так, а для народа, конечно, это вось наш дом, так, які сёння завецца Беларусю. І таму гэта ўсё, што тычыцца і ўсведамлення сябе, пераасэнсавання сябе, так, і выпрацоўка такіх нацыянальных падыходаў, так, і ў тым ліку нацыянальнай ідэі, гэты працэс ідзе. Справа ў тым, што я вижу, што сёння для нас вельмі важна, ведаеце, вот з улікам таго, што я сказаў, што такое стаўленне да Беларусі і беларусаў, ну, ёсць такое не зусім, можа, тое, якое мы разлічвалі, так, нам сёння трэба, як я сказаў, Купала, заставіць паважаць сабе ўвесь свет, так, і сваю магутнасць свету паказаць. У гэтым сэнсе я лічу, што сёння мы маглі б гаварыць аб тым, што мы павінны рабіць так і тое, каб, ну, рэальна мы займалі першыя пазіцыі ў свеце, лепшыя пазіцыі ў свеце, так, каб у нас была добрая адукацыя, ну, каб мы маглі дэманстраваць сваю культурную спадчыну, свае скарбы, так, каб мы паказалі моц сваёй эканомікі, так. Ну, вот сёння мы гаворым, што у нас у Беларусі, так, найбольш, ну, як бы, сабе добра паказаў IT-сектор, так, інфармацыйныя тэхналогіі. Ну, на самой справе, так, і я сёння бачу, што шмат якія кампаніі з усіх канцоў свету з'язджаюцца, рэгістрыруюцца ў Беларусі, так. Это ж аб нечым сведчыць. Я да таго, што это гаворыць аб тым, што мы можам гэта зрабіць. Мы можам гэта зрабіць у IT-сектары, мы можам гэта зрабіць у адукацыі, у літаратуры, у навуцы, у эканоміцы. Мы павінны, але ўся сям'я павінна на гэта працаваць, увесь беларускі народ. А ён будзе самааддана працаваць на гэта, калі ён... Калі іх натхніць нейкай ідэі. А ідэя простая. Мы ўсе павінны разумець, што мы стаім на плечах нашых продкаў, нашых прадзедаў, так? Яны некалі змаглі не проста адстаяць, а зберагчы гэту зямлю для нас, для сваіх нашчадкаў. І сёння мы просто павінны працягваць эту справу. Мы павінны паважаць сябе, мы павінны хацець быць лепшымі, мы павінны хацець быць мацнейшымі, так? Мы павінны, як казаў зноў жа Янка Купала, займаць свой пачесны пасад між народамі. І вось гэта, то есть яно вельмі ўзаема ўсё звязана. Атрымліваецца, вот калі коротка сказаць, вот калі такім слоганам нібыта вот зрабіць, то ад вас нацыянальная ідэя можа гучаць так: паважай сябе. Ну, ведаеце, я б сказаў інакш, ну, парафразуючы, зноў жа, калі мы казалі «жыве Беларусь», то сёння трэба казаць за шчаслівую і магутную Беларусь. Ці жыве шчаслівая і магутная Беларусь. Маючы на ўвазе, што мы, беларусы, паважаючы сваю гісторыю, сваіх продкаў, сваю культуру, свае духоўныя каштоўнасці, так, мы сёння займелі свой дом. Мы не хочам, каб паўтарыліся тыя нязгоды і няшчасці, з якімі сутыкнуліся нашы продкі, так, у сярэднявеччы.
І сёння мы павінны збудаваць такі дом, каб ён быў вельмі моцны, так? Каб тут было ўсім добра жыць, і каб людзі гаварылі, што яны не хацелі з'язджаць з Беларусі некуды, так? Шукаць шчасця недзе там за морам, так? Мы все павінны разумець, што мы можам это шчасце знайсці толькі тут, у сваім доме. І таму у маім разуменні мы сёння павінны будаваць магутны і шчаслівы наш беларускі дом, маці Беларусь. Выдатны лозунг, але каб яго кінуць у народ, а каб ён яго падтрымаў, ён павінен паверыць у яго. І жыве шчаслівая, магутная, заможная Беларусь, ён скажа: добра, канешне, але я зараз атрымаю добрую адукацыю, і тут мне няма дзе прыкласці свае намаганні, ці няма годнай аплаты маёй працы, таму я лепей, можа, паеду куды-нибудь там у Фінляндію якую-нибудь. Ці скажа: я хацеў бы заняцца бізнесам, а тут не даюць бізнесу развівацца, я пачытаю, бізнесменаў пастаянна затрымліваюць. Нехта яшчэ скажа там: а я б хацеў бараніць Беларусь, а зараз у афіцэраў заробкі такія нізкія, і кватэры не даюць. Падмацаванне. Не, вы ведаеце, справа ж у тым, што мы ж у працэсе, так? Мы ж не статычнае грамадства, так? Грамадства, яму і не трэба будзе кідаць у народ нейкія ідэі, так? Такого кшталту, аб якім мы кажам, калі сам народ зразумее сваю адметнасць, ён пачне паважаць сябе, так, сваю культуру, зыходзячы са сваёй гісторыі, ён разумее сваю адказнасць за сваю краіну. І тады, конечно, ён будзе разважаць такім чынам, што это мой дом, моя сям'я. Мы ж, калі кажам пра сваю сям'ю, так, мы ж каждый дбаем пра тое, каб усім было комфортна, утульна, каб сям'я была шчаслівая, так. І усе чальцы сям'і разумеюць, што трэба так, каб я мог сабе самарэалізаваць, і сястра моя, так, і бацька, і маці, і все былі здаровыя, шчаслівыя, і все маглі сабе в этом жыцці рэалізаваць тое, для чаго іх Бог прывёў на гэтую зямлю. Так вось, такое разуменне павінна быць і ў беларускім доме, у нашым агульным доме, так? Таму што это агульны наш дом, так? І мы павінны дбаць пра тое, каб усім было тут добра, так? І каб яны адчувалі сябе комфортна, так? І тое, што вы кажаце, можна ж тады сказаць: а што было 100 гадоў назад, а што 200, а што 300? Пра гэта зусім ніхто не казаў, так? А сёння мы кажам, то есть мы ўжо крытычна адносімся да таго, што сёння у нас ёсць. Это значит, это вельмі добра. Значит, заўтра мы будзем рабіць прыклады свае намаганні для таго, каб і ў бізнесе не было тых праблем, аб якіх вы кажаце, і ў другіх пытаннях, так? Я просто упэўнены, калі мы это зразумеем, што нам трэба працаваць на нашай зямлі і жыць на нашай зямлі, і трэба, каб мы былі шчаслівы на нашай зямлі, так? І каб нас... І тады, дарэчы, мы будзем і магутнымі, так? Таму што калі сям'я шчаслівая, так, то вельмі цяжка там яе зрабіць няшчаснай, так? Дарэчы, я маю на увазе внутренні імунітэт, калі ёсць, так, у сям'і. І ў нацыі павінен ён быць. І таму просто трэба з гэтым, просто трэба разумець, хто мы, адкуль мы і куды мы ідём, чаго мы хочам. То есть, из того, что я понял, вы говорите: да, в Беларуси есть проблемы, но 100 лет назад нас вообще не было, в качестве страны. Так.
Поэтому... А завтра не будет этих проблем, об яких Змейстер казал. Да, завтра будут следующие проблемы, они будут гораздо интереснее, чем эти. Так, а мы будем с ними справляться и вырашать. Ну, хорошо. Наши продки, наши дети. Вельми такі вот добры і прыемны для душы аптымізм вот вы выказалі зараз, але вот мне крыху я як цынік такі вот по прафесіі вы сказали, вот народ павінен усвядоміць і там гонар, гісторыю і традыцыі і гэтак далей. А вот я гляжу на народ, выбачаюся, ён не хоча вывучаць беларускую мову у большасці сваёй пераважнай. Яго не цікавіць гісторыя, яго, ну, паглядзець на тое, што асабліва там на рэгіёнах, на вёсках робіцца, такое адчуванне, што ён і гонар, годнасць страціў гэты народ. І от як вот, што, чаму ён можа вот зараз, заўтра, паслязаўтра раптам успомніць там, ой, мне ж тут трэба шанаваць гэта ўсё. Заўтра, паслязаўтра можа так і не здарыцца, так, але для гэтага павінна быць адпаведная палітыка і дзяржаўная палітыка ў тым ліку, так, нацыянальнае выхаванне, так, это і нацыянальная адукацыя, і нацыянальная культура, і нацыянальныя традыцыі. Вы ведаеце, конечно, можна так казаць, ну, як вы, і ў гэтым сэнсе вы агаварыліся, што это нейкі такі падыход цынічны. Вы ведаеце, я не згажуся ў тым сэнсе, што, вот паглядзіце, менавіта нашы святы, так, вот яны, як бы на гэтай зямлі былі народжаны, так, а, напрыклад, радуніца, так, ці дзяды, яшчэ дахрысціянскія святы. Паглядзіце, колькі людзей прыязджае на могілкі, так? Можа, не ўсё добра ў нас там дзе, але людзі памятаюць пра сваіх дзядоў, прадзедаў, так? А гэта ўжо вельмі важная рэч, так? Яна заключаецца ў тым, што мы што часцей задумваемся, а хто былі нашы дзеды, прадзеды, а як яны жылі, так? Чым жылі. І на самой справе людзям гэта не ўсё роўна ўсё. І таму з гэтым ідзе цікавасць і далей, а што было раней. І вось калі гэта ўсё, для гэта трэба нейкі час. І я просто хочу сказаць, што час працуе на Беларусь, так? Таму што нам просто не давалі часу для того, каб мы як бы кансалідаваліся, так, сабраліся, так? Вот сёння гэты час у нас ёсць, ну, з 91-го года, так, калі мы атрымалі незалежнасць, мы ідём гэтым шляхам. І час працуе на нас. І сёння, калі паглядзець на стан грамадства у 2018 годзе, стан грамадства, які быў у 92-м, напрыклад, то это зусім розны стан. Таму я зусім упэўнены, што і, дарэчы, а развіццё ў нас, як бы, і ў тым ліку нацыянальнай самасвядомасці, я лічу, ідзе ў геаметрычнай прагрэсіі, так? Я думаю, калі мы з вами праз 5 гадоў сустрэліся, мы б з вами якраз канстатавалі тое, што тыя праблемы, аб якіх вы кажаце цяпер, іх проста не існуе. Я ў гэта веру. На заканчэнне такое вот пытанне. Я, дарэчы, вот у вашу падтрымку вашых слоў раскажу такую кароткую гісторыю. Я неяк знаёмым загнаў машыну на гаражы, скажем так, і дзядзька-механік там глядзеў машыну, вот, вылазіць такі, пагаварыць яму захацелася, пакуль круціць гайкі, вылазіць вымазаны ў гэтыя нейкія там з ямы, на мяне глядзіць і кажа, вот, слухай, а мне вот неяк стало цікава, хто ж мае продкі, я пайшоў в архіў, і вот зараз з архіва гэтага не вылажу увесь вольны час, і далез ужо там і до 16-го, до 17-го стагоддзя, капаючыся, вывучаючы. Ну, спадзяюся, што это далей пойдзе і шырэй, але вот апошняе да вашых слоў. Вы сказалі, трэба, каб вот всё гэта было, дзяржаўная палітыка, каб ішло развіццё адраджэння мовы, культуры, нацыянальная адукацыя і гэтак далей. У мяне такое адчуванне, што зараз дзяржава робіць усё наадварот, каб гэта знішчыць усё. Ну, я правы, не правы, і што можа, хто зменіць тую палітыку, як не вы, дэпутат? Не, вы ведаеце, таксама не згажуся, якраз дзяржава спакойна, паступова
робить тое, што трэба, так? Просто трэба ж разумець, мне таксама, можа, 20 гадоў назад, калі я быў значна маладзейшы, мне хацелася, ну, вот, здаецца, ўсё ж разумела, як трэба. Давайце, хутка будзем рабіць. Але справа ў тым, што это, напрыклад, табе, Дзміцер, зразумела, так? Ці каму іншаму. А другі чалавек, і он по-другому разумее, а трэці па-трэцяму, а чацвёрты. Таму трэба час, каб як бы грамадства прыйшло к нейкаму разуменню ўсяго гэтага, так? Таму нельга было пераскочыць гэты этап самаасэнсавання, так? Самаўсведамлення. І гэты працэс, ён ідзе. Але, ведаеце, каб дзяржава пачала так, ну, як бы казаць, агрэсіўна, так, праводзіць тую ці іншую палітыку ці лінію, так, у гэтым сэнсе, это б не дало выніка, ну, станоўчага выніка. І, дарэчы, мы можам з вами успомніць тую палітыку, якую вот праводзіў у самом пачатку БНФ. Можна... Мы ж не будем спрачацца по, ну, як бы, сутнасці, так, тых падыходаў, той ідэалогіі, тэарэтычных падкладаў, якія былі, так. Справа ў тым, што тут не будзе ніякіх спрэчак на самой справе, у канцы канцоў, так. А справа ў тым, што это агрэсіўны падыход да таго, што трэба вот за одну ноч усё перайначыць, ён вызваў тую адпаведную рэакцыю у наших людзей, якую вызваў. І, дарэчы, гэта сыграла вельмі такую негатыўную роль, да, у тым сэнсе, мы згубілі у нейкім сэнсе час, так, таму што, як бы, маятнік, так, просто ён качнуўся ў другі бок, таму што народ не быў гатовы увесь, я маю на ўвазе не проста яка нейкая частка, а ўвесь, як цельная палітычная супольнасць, воспрыняць, як бы, такі агрэсіўны падыход. Не самі ідэі, а падыход з пункту гледжання іх увасаблення і, як бы, навязвання. Вось у чым праблема. Таму спяшацца ніколі не трэба, але не трэба і спазняцца. Дзякуй вялікі, спадар Валерый. Ну, вось нацыянальная ідэя ад Валерыя Варанецкага крыху трансфармаваны з новым прачытаннем, скажем так, даўні і ўсім вядомы лозунг «Жыве Беларусь». Зараз гучыць так: «Жыве... Шчаслівая і магутная». Шчаслівая і магутная Беларусь. Ці за шчаслівую і магутную Беларусь. І ад Еўрарадыё і крамы з нацыянальным сэрцам і душой «Сымбаль-бай». Вось такі падаруначак нашаму госцю. Дзякуй вялікі, спадар Валерый. Дзякуй вам. Дзякуй. Глядзіце і слухайце Еўрарадыё. Ідэя X на Еўрарадыё.